Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння гаворым пра падлеткаў і пра дарослых, пра тое, чаму адны дарослыя патрабуюць ад дзіцяці любой цаной паступіць ва універсітэт, а другія могуць крычаць незнаёмым дзяўчатам у аўтобусе ці увогуле ў транспарце валіце ў сваю краіну, дзе заканчваецца клопат, выхаванне ці раздражненне і пачынаецца псіхалагічны гвалт. Пра гэта не толькі мы гаворым з нашай госці псіхалагіні, спецыялісткай па метадзе КПК Лілія Хедзінай, КПТ. Так, прывітанне, Лілія. Прывітанне, сябры. Прывітанне. Я нагадаю, што вы можаце быць актыўнымі, пакідаць каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам. Мы пачынаем і, спадзяюся, для вас гэта будзе бяспечна. Мы пачынаем і пачнем мы з пытання, якое і трошачкі па тэме, бо тэма ўсё ж такі такой гвалт ідзе. Гвалт-прымус, так. Да, вось напісалі анонс пра падлеткаў, так, а прыйшло нам пытанне зусім іншае. Людзей трыгіраць тэма гвалту, канешне, кожны сустракаецца з ім у розных сітуацыях. Былы баец батальёна «Волат» палка Каліноўскага Александра Наўковіч, які жыве пад пазыўным Лахвіч, заявіў, што ягонае пакаяльнае відэа было запісана пад прымусам пасля пагрозаў і фізічнага гвалту з боку групы беларускіх добраахвотнікаў. Паводле яго слоў, нагадаем, 31 траўня яго падманам заманілі ў кватэру ў горадзе Ізюм, дзе прымусілі пагаліць валасы, браду і вусы, запісаць ролік, пагражаючы сексуальным гвалтам. Наўковіч сцвярджае, што канфлікт узнік пасля яго публічнай падтрымкі іншага беларускага добраахвотніка, а цяпер ён мае намер дамагацца расследавання праз украінскія суды і еўрапейскія праваабарончыя арганізацыі. Вось такая непрыемная, страшная гісторыя, сапраўды, жудасная. І я хацела бы запытацца, што ўвогуле рабіць беларусам з гэтай, мне прыслалі такое пытанне, што рабіць беларусам з культурай гвалту, але мне нават страшна называць гэта культурай, ці можна так казаць, культура гвалту. Гэта культура, якая пабудаваная на гвалце, так, і сапраўды выглядае ўсё так, нібы сучасная культура беларускага грамадства на гэтым і будуецца. Але мне б хацелася тут трошкі... Маё меркаванне будзе і песімістычнае, і не вельмі песімістычнае. Бо з аднаго боку, так, мы бачым такое насаджэнне гэтага гвалту з боку праваабарончых структур у Беларусі, з боку уладаў. І, канешне, гэта не можа не ўплываць увогуле на пачуццё сябе уразлівымі у беларусаў, якія ў гэтым грамадстве і ў гэтым асяроддзі растуць, развіваюцца і гэтак далей. А пачуццё ўразлівасці ўжо ў свой бок цягне за сабой і уласны гвалт, які можа быць выражаны ў розных формах, у розных сітуацыях, і чалавек можа нават не чакаць ад сябе такога, але будучы выхаваны ў такой культуры, такім асяроддзі, дзе гвалт з'яўляецца нормай, часткай жыцця і такім чаканым наступствам на непадпарадкаванасць, то чалавек можа нечакана для сябе выявіць у сябе такія схільнасці да гэтага гвалту, прымусу, агрэсіі і накіраваць на тых, на якога зусім свядома не збіраўся гэта зрабіць. Але мне не хацелася б абагульняць словам грамадства, так, вось беларусы, бо усялякае грамадства складаецца з такіх міні-суполачак. І ў кожнай гэтай міні-суполачцы ёсць свае каштоўнасці і свае правілы, па якіх мы захоўваем сябе. І таму тыя, хто насаджаюць вось гэтую культуру гвалту, яны таксама проста суполачка, якая, на жаль, зараз пры ўладзе. І што мы можам зрабіць з гэтым, гэта
будаваць свае суполачкі, у якіх мы будзем акцэнтаваць нашу увагу на тым, што для нас гэта непрымальна. Але і тут не трэба чакаць нейкіх утапічных вынікаў, бо, напрыклад, вось мы жывем у Варшаве і у Польшчы навогуле у школьнай сістэме вельмі ставіць такі акцэнт на тое, што ніякі гвалт не можа быць дапушчальным, а ніякі увогуле, ні ад каго. І за гэтым вельмі плотна сочаць. Мы слухалі, мы не раз чулі там у свой бок, калі там наш сын штосьці рабіў непрадказальнае і непажаданае, нам гаворылі, у нашым краю гэта недапушчальна. Але менавіта у асяроддзі, якое не школьнае, так, а вось там, напрыклад, там ад грамадзянаў гэтай краіны, мы бачым гэты прымус, мы бачым гэты гвалт. То бок нават такая вельмі канцэнтраваная праца над тым, каб снізіць гэты гвалт, яна яго не выкарчоўвае з гэтай сістэмы, бо чалавеку ўсё роўна ёй свойственна карыстацца сваёй уладай, карыстацца сваім аўтарытэтам, і гэта было заўсёды. Гэта не толькі зараз, гэта было заўсёды, і зараз еўрапейская культура ідзе якраз такі шляхам да пазбаўлення ад гэтага. І праз структуру ўлады таксама гэта дапамагае, але утопіі ўсё роўна не будзе. Вось. Дзякуй вялікі. Вось такой тэмы мы пачалі, але наша наступная тэма, гэта галоўная тэма гэтага эфіру, гэта дзеці і гвалт супраць дзяцей, розных гвалт, псіхалагічны, фізічны і гэтак далей. У Беларусі заканчваецца уступная кампанія. Для многіх падлеткаў гэта нават не пра выбар прафесіі, а пра неабходнасць як мага хутчэй кудысьці паступіць. Чаму ў нашай культуры паступлення стала ледзь не галоўным экзаменам на паспяховасць чалавека? Не паступіш, прыб'ю, сказалі. Так, сапраўды, да мяне прыходзяць і падлеткі, якія жалуюцца, што такое можа адбывацца ў асяроддзі, што яны бачаць не абавязкова там ад бацькоў, а можа быць, там распавядаюць іх сябры пра ціск на іх. І гэтыя падлеткі таксама прыходзяць з думкамі аб тым, ці яны сапраўды вымушаны гэта рабіць, ці яны могуць гэтага не рабіць, бо ёсць ціск сацыяльны, не толькі ў сям'і, але яшчэ сацыяльны. Гэта пра звычку думаць і пра трывогу, якая існуе ў грамадстве, бо бацькі, якія прымушаюць падлетка гэта зрабіць, гэта бацькі, якія трывожацца ці за яго поспех, ці за ўспрыманне сям'і ў грамадстве, у суполцы, у якой яны жывуць, як будуць на іх глядзець. Гэта могуць быць і якіясьці іх нерэалізаваныя амбіцыі пра тое, што вось там, а вось мой там універсітэт скончыў і гэтак далей. І калі гэтага няма, то бацькі адчуваюць уразлівымі менавіта сябе, менавіта свой статус у грамадстве, то, як іх будуць успрымаць. А дзесьці такім трывожным бацькам падаецца з-за недаверу падлетку, што калі ён не паступіць зараз, то ён не паступіць ніколі, бо ён заб'е, і яму не патрэбна гэта будзе ўвогуле. Але вельмі шмат прыкладаў, калі пасля школы ці пасля каледжу дзіця ідзе, ужо не дзіця, ужо амаль дарослы чалавек ідзе працаваць, напрыклад, і ў гэтай працы ён збірае неабходны яму досвед пра сябе, пра тое, ён даследуе сябе, ён даследуе, што яму патрэбна, што ён хоча, што яго атрымліваецца. І потым, калі ён ужо збірае вось гэты такі бандал інфармацыі пра сябе, яму значна лягчэй зрабіць свой выбар. Вось гэты ціск паступіць любой цаной, і толькі потым, калі паступіш і закончыш гэты універсітэт, тады ўжо можаш абіраць, што ты хочаш. Так? Гэта таксама такая распаўсюджаная тэма, але
колькі вы самі асабіста ведаеце выпадкаў, калі дзіця скончвае гэты універсітэт, аддае дыплом бацькам і шле ўсё ў сад і ідзе працаваць туды, куды хочацца, не ведаю, барыстай, напрыклад, маючы вышэйшую эканамічную адукацыю. Гэта не з'яўляецца абавязковым зараз у рэчаіснасці, але ў галовах нашых людзей усё роўна ёсць вось гэта такая установа, якая ўбудаваная ў культуры. Ты павінен мець вышэйшую адукацыю. Гэтая установа не праходзіць ніякіх праверак з рэчаіснасцю. Калі маё ўласнае перакананне ёсць у тым, што калі даросламу чалавеку спатрэбіцца гэта адукацыя, ён знойдзе для сябе шляхі яе атрымаць. Слухай, бацькі часта кажуць, мы просто хвалюемся за будучыню сваіх дзяцей. Я веру, што так вось бывае, так, і бацькі сапраўды хвалююцца. Але ў нейкі момант клопат ператвараецца ў ціск менавіта. Вось дзе праходзіць гэтая мяжа і як можа яе заўважыць самім бацькам? Ціск з клопату ператвараецца ў ціск тады, калі бацькі перастаюць чуць сваё дзіцё і не давяраюць яго пажаданням, абясцэньваюць гэтыя пажаданні, абясцэньваюць яго погляд, глядзяць, напрыклад, там, на статыстыку, бо колькі я мела такіх, напрыклад, калі падлетак хоча займацца музыкай і абапіраючыся на статыстыку, яму ўсе говораць, што не, гэта ж, ты не заработаеш грошы, гэта не будзе поспех, няхай гэта застанецца хобі і гэтак далей. І прымусам, не слухаючы яго, абапіраючыся вось на гэтыя веды аб тым, як звычайна, бацькі могуць ціснуць і абламаць крылы свайму падлетку, які можа быць потым паспяховым музыкай. Ціск – гэта пра нячутнасць, адсутнасць дыялогу, недавер, пра тое, што нібы я ведаю лепей. Так? У бацькоў ёсць вось такі звыш ацэньвання сябе і сваёй упэўненасці ў тым, каб трэба жыць. І псіхалагічная пастава для гэтага ёсць, бо гэтыя бацькі неяк выраслі, неяк заработалі грошы, неяк нарадзілі дзяцей, і яны зараз маюць такую псіхалагічную падставу думаць, што яны ведаюць, як жыць. Але рэчаіснасць змяняецца, грамадства змяняецца. І сколькі падлеткаў, якія ў 12 пачынаюць ужо зарабляць грошы, допустим, блогінгам, які прынята абясцэньваць, там сярод бацькоў яны не разумеюць, навошта ты танчыш на інстаграмы, чаму за гэта ты атрымліваеш якіясьці грошы. Але вось гэты давер і спроба прыслухацца і даць свайму дзіцю паэксперыментаваць, вось гэта клопат. Ціск – гэта я ведаю, як правільна, ёсць шлях карэктны, усе астатнія яны неправільныя. І ты зробіш памылку, і памылку рабіць недапушчальна, і гэтак далей. Ёсць жа яшчэ і беларускі наш кантэкст, так, страх перад войскам. Для многіх сем'яў паступленне гэта ўжо не пра адукацыю, а менавіта пра бяспеку. Ці можа страх прымусіць вось бацькоў прымаць рашэнне замест дзяцей? І што адбываецца з падлеткам, калі ягоны выбар робіцца не ягоным? Гэта вельмі добрае ўдакладненне такога менавіта кантэксту. Я лічу, што гэта вельмі вялікая праблема, не ведаю, як у другіх краінах, але у Беларусі гэта дакладна, гэта боль вельмі шмат якіх сем'яў. Так. Галоўнае, каб дзіця з ним пайшло ў войску. Так. А ёсць і адваротная сітуацыя, калі дзіця не хоча да войска і ідзе на гэтую вышэйшую адукацыю, робіць штосьці з гэтым, а бацькі на яго ціснуць, што ён павінен. Таксама існуе. Так, але мы менавіта пра страх, так, абараніць сваё дзіця ад вайсковай службы.
Канешне, страх, як я гаварыла, трывога, страх, гэта тое, што пераследуе амаль усіх бацькоў. Я сама маці, я разумею, што гэта такое. І пераследуючы гэты страх, ён вельмі моцны, гэта вельмі моцнае пачуццё, якое стварае для нас такое тунэльнае такое мысленне, дзе мы бачым толькі тое, чаго мы баімся, і не бачым усяго астатняга. Але ізноў дыялог. А дзе дыялог? А што хоча падлетак? А ці яго пужае гэтая служба у войску? А што ён ведае пра гэтую службу ў войску? Што мы можам зрабіць, каб дапамагчы яму прыняць гэтае рашэнне? Калі мы гаворым пра падлеткаў, якія на гэтым этапе свайго жыцця, мы гаворым ужо пра 18-гадовых хлопцаў. Так? І гэта ўжо даволі дарослы чалавек. Так, гэта яшчэ не абсалютна сфарміраваная асоба ў псіхалагічным плане, бо да 25 гадоў прыкладна у нас фарміруецца прэфрантальная кара. Але ўсё роўна навыкі прыняцця рашэнняў, іх патрэбна развіваць ад ранняга падлеткавага ўзросту, ад дашкольнага дашкольнага ўзросту. І у 18 такое дзіцё ўжо можа зрабіць выснову на падставе той інфармацыі, што ёсць. Вось колькі ў яго ёсць інфармацыя, якая яна, гэта можа быць адказнасць нас, бацькоў, якія паклапоцяцца. Ясна, дзякую вялікі. Каментар з нашага чату. Harry Davidson N7K. У мяне знаёмага, майго знаёмага, напэўна, так, бацька біў вяроўкаў, калі ён не хацеў вучыцца граць на баяне. Нічога, вывучыўся, стаў чалавекам, а дзеці ж напружвацца не хочуць, яны думаюць, што дзяцінства будзе бясконца. Што адказаць? Я заўсёды вельмі так пасміхаюся ўнутры, горка пасміхаюся, калі я чую вось гэтыя фразы пра нічога, выраслі, стаў чалавекам. Якім коштам? Што адбываецца ў гэтага чалавека ўнутры? Ці ён зараз, калі ён дарослы, ці ёсць у яго праблемы выбару? Бо людзі, за якіх выбіралі ў дзяцінстве прымусам, гвалтам фізічным, бо так цела наша рэагуе на такі гвалт і абараняецца любымі спосабамі, ён можа страціць навык рабіць уласны выбары. Колькі я такіх выпадкаў бачу у сваёй уласнай працы, калі чалавек гаворыць: а я не ведаю, што я хачу. Я прывык карыстацца рацыянальным, я прывык абапірацца на позіркі іншых, а чаго хачу я не магу сабе дазволіць, ці ўвогуле не разумею, што я хачу. Фізічны гвалт з боку бацькоў, якія створаны прыродай, так, задуманы прыродай, як тыя, хто дапамагае у тваім падарожжы жыццёвым, хто забяспечвае тваё здароўе, тваё жыццё, усе твае патрэбы, тваю бяспеку, яны з'яўляюцца ў той жа момант крыніцай гвалту і крыніцай гэтай небяспекі. Гэта не можа ствараць гармонію ўнутры асобы. Гэта стварае шмат супярэчнасцяў і можа прыводзіць да таго, што затым у дарослым сваім жыцці чалавек церпіць гвалт у бок сабе, бо ўспрымае яго як норму. А можа не ўспрымаць, а можа жыць смелае, свабоднае жыццё. Вось як уплывае гвалт. Гэта можа быць зусім не відавочна звонку. Дзякую вялікі, дзякую. Вернемся да нашых пытанняў. Так, дарослым часта здаецца, што яны лепш ведаюць, але ці сапраўды 17-18 гадоў гэта ўзрост, калі чалавек ужо абавязаны ведаць, кім будзе ўсё жыццё. Пытанне: чаму нас так палохае фраза выпускніка «я не ведаю, кім хачу быць»? Гэта сапраўды праблема ці, наадварот, нармальны этап сталення? А колькі дарослых людзей, якім каля 40 год, і яны гавораць
у жарт, але гавораць, маючы гэта на ўвазе, я не ведаю, кім я хачу стаць, калі буду дарослым у 40 гадоў. Чаму мы чакаем у падлеткаў у 18, што ён будзе ведаць, я не ведаю, сапраўды. Камусьці пашанцавала адразу паспрабаваць тое, да чаго ў яго ляжыць душа. Напрыклад, я маю старэйшага брата, які ад садочку, ад дзіцячага пачаў займацца музыкай, і гэта было і супала, што гэта заўважылі яго выхаваўцы у дзіцячым садку. Пераканалі бацькоў, каб бацькі аддалі дзіцё ў школу музыкальную. Там ён пачаў развівацца, там якісь асобныя яго рысы, псіхалагічныя рысы, вось яны дазволілі яму пайсці адразу па гэтаму шляху, усё супала. Не ўсім так шанцуе, не ўсім шанцуе адразу чымсьці зацікавіцца з таго, што ты спрабуеш. Але колькі сораму ў гэтых людзей потым, якія спрабуюць, кідаюць, бо не цікава, гэта не тое, што іх захапляе, гэта абсалютна нармальны такі пошук сабе. Але калі гэта суправаджаецца ціскам і сорамам ад грамадства, ад бацькоў, ад бліжэйшых людзей, то ён не чуе свабоды ў гэтым, і нішто яго не захоплівае так поўнасцю, бо ён нават заходзіць у кожную новую справу, у кожны новы накірунак ужо з трывогай, што ён кіне, ужо з настроем, што ўсё будзе дрэнна, калі ў яго не атрымаецца, яго будуць сароміць і гавораць, што з ім штосьці не так і гэтак далей. І, канешне, гэта вельмі ўплывае на матывацыйную сферу. Мы у когнітыўна-паводніцкай тэрапіі ставім акцэнт на дазвол эксперыменту. І гэты эксперымент не павінен скончыцца абавязкова поспехам. Чаму бацькі не дазваляюць сваім дзецям эксперыментаваць? Вось мне зараз хочацца гэта пытанне задаць кожнаму з тых, хто нас сёння слухае. Чаму? Знайдзіце ў сябе пытанне гэта. Што не так з эксперыментамі? Можна я паспрабую адказаць? Ну, вось я думаю, што бацькі, якія ўжо пражылі значную частку свайго жыцця, напрыклад, там 30 і больш гадоў, там, у залежнасці ад таго, колькі, напэўна, нават больш, уже калі 17 гадоў дзіцяці, то яны ўжо нарабілі шмат памылак. Яны ведаюць, што вось там неправільна, там, напрыклад, вось калі я так зрабіў, гэта было неправільна, мне пасля прыйшлося доўга з гэтага там выходзіць з гэтай сітуацыі. А там вось правільна. І вось гэтым досведам, я так думаю, яны спрабуюць дапамагчы свайму дзіцяці жыць лепей. То бок гэта праекцыя ўласнага досведу, як і такое абагульненне яго, як агульнага правіла для ўсіх. Ну, так можа быць, правда. Ясна. Вельмі шмат людзей пасля прызнаюцца, што вось рабілі то, што не хацелі, вучыліся там, дзе не хацелі, пайшлі там на працу ўжо, атрымаў уже адукацыю, чаго ж не скарыстацца, і пайшлі, так? Якія псіхалагічныя наступствы можа мець такое рашэнне праз 5-10 гадоў? Не атрымліваць гэту вышэйшую адукацыю зараз? Не, наадварот. Атрымаць вось тое, што бацькі сказаць, ці пайсці ва ўніверсітэт, дзе проста конкурс ніжэйшы быў, да? Гэта вельмі залежыць, канешне, ад індывідуальнага складу псіхалагічнага і розных фактараў, бо мы не можам рабіць высновы, што вось ва ўсіх людзей, калі вось будзе так, то затым наступствы будуць такімі. У кожнага ёсць і біялагічныя фактары свае, якія ствараюць падставу для якісьці рашэнняў нервовай сістэмы. Ёсць псіхалагічныя фактары, як чалавек навучыўся з гэтым спраўляцца, бо ёсць такія бунтары, якія заўсёды ўсё роўна будуць гнюць сваю лінію, а ёсць тыя, хто капітулюе перад любым ціскам. Ёсць сацыяльныя фактары, іх шмат. Але што можа з такіх самых найдрэнных наступстваў быць, гэта расчараванне у сваіх выбарах,
расчараванне ў сабе як у годнай асобе, якая можа адстаяць свае межы. І гэта будзе ўплываць на вельмі шматлікія сферы ў жыцці гэтага чалавека. Гэта можа быць гараванне па страчаных гадах на тое, што не было патрэбна. Гэта могуць быць сапсаваныя стасункі з бацькамі і такая злосць, крыўда на іх пасля таго, як яны гэтым прымусам заставілі яго патраціць гэтыя гады. Гэта можа быць звычка да прымушэння сабе рабіць тое, што ты не хочаш, бо псіхіка павінна ж неяк адаптавацца, і яна можа капітуляваць перад сваімі жаданнямі, наадварот, капітуляваць перад жаданнямі іншых і свае жаданні задвінуць назад. Гэта можа быць звычка не арыентавацца ўвогуле больш на свае жаданні, бо калі яны ўсё роўна не будуць улічаныя, то які псіхікі сэнс за іх чапляцца. Вось. Так, і самае яшчэ цяжкае пытанне для бацькоў, напэўна, калі дзіця не паступіла. Што ў гэты момант важней? Шукаць рашэнне ці спачатку дапамагчы яму перажыць вось гэтае адчуванне правалу? Так, і гэта не пра ацэнку яго, бо мне вельмі падабаецца пазіцыя, на якой стаіць культура сацыяльнай апекі ў Польшчы, напрыклад. Тут асноўны акцэнт увесь час робіцца на інтарэсах дзіця. Усе вашыя намаганні, усе вашыя высілкі, усе вашы рэсурсы павінны быць накірованы на інтарэсы дзіцяці. І які можа быць інтарэс у дзіцяці, які атрымаў непоспех, які сутыкнуўся з неўдачай? Запытайце сябе, што б вы хацелі ад тых, хто вам дапамагае, калі вы сутыкнуліся з неўдачай, бо канешне, калі падлетак не паступае, у яго не атрымліваецца, ён адчувае, ён сумняваецца ў сваёй годнасці, ён сумняваецца, што яго увогуле можа штосьці атрымацца. І ціск бацькоў, якія, канешне, хацяць выправіць там памылкі і гэтак далей, але гавораць, гэта таму, што ты не стараўся, гэта таму, што ты не быў адказным, таму, што ты забіваў. Гэта яшчэ дабаўляе яму пачуццё уласнай такой дэфектыўнасці і адчуванне сабе вельмі адзінокім. І я чытала і пра выпадкі, калі падлетак не паступае, і потым ён скончвае, ці спрабуе скончыць жыццё самагубствам. Нібы гэта такая катастрофа, якая невыпраўляльная. І гэта, канешне, частку такога ўспрымання стварае і сямейная атмасфера таксама не толькі, і не заўсёды толькі яна, не заўсёды яна уключана, але часцей за ўсё так. Вінаватых у гэты момант шукаць абсалютна бессэнсоўна, бо гэта ўжо здарылася. Вінаватых, аналіз такі на пошук вінаватых нам патрэбны для выпраўлення памылак, так, на такую хатнюю працу над памылкамі, але не для таго, каб загнабіць нашае дзіцё, каб яно адчувала сябе дэфектыўным. Вось. Быць апорай адзін аднаму ў сям'і, гэта потым створыць вельмі круты псіхалагічны фундамент для вашага ўжо дарослага дзіця. Каманда. Так. Да, і тут, дарэчы, вось каментары, пытанні ў чат прыйшлі. Таксама Гаррі Дэвідсон. Я падлеткам ведаю, кем хацеў быць, але стаў зусім не тым і вельмі гэтым задаволены. У жыцці прыходзіцца займацца не тым, чым хочацца, а зарабленнем грошай. Ці марыла вядучая ў дзяцінстве быць вядучай на Еўрарадыё? У дзяцінстве я марыла, як усе, у мяне былі розныя мары, так, але журналістыка заўсёды была маім хобі. У нас быў такі яшчэ савецкі, напэўна, магнітафон «Вясна» з мікрафонам вынасным. І мы гралі ў радыё, недзе нават ляжаць гэтыя касеты, дзе мы запісвалі розныя перадачы. Гэта было як хобі. А пасля у старэйшых класах я сканчвала фізмат і рыхтавалася зусім на іншую прафесію. І тут моя мама прыйшла і сказала:
Маша, а можа ты паспрабуеш на журфак, табе ж так падабалася. То бок у мяне атрымалася зусім іншая сітуацыя. Мне матуля нагадала пра нейкія мае мары і схільнасці. Супер. Мне пашчасціла, так. Супер. А ты марыла? Так, у 6 класе я сказала, што я буду настаўніцай ангельскай мовы. І я ёй стала. Я скончыла ін'яз, нягледзячы на тое, што, напрыклад, настаўніца матэматыкі вельмі мяне схіляла да ФПМу, але я вырашыла, я скончыла, я адпрацавала ў школе 2,5 гады, збяжала адтуль падалей. А потым ужо мы з маёй маці узгадалі, што калі мне было там 4-5 гадоў, маёй улюбёнай настольнай кнігай две былі: «Атлас першай медыцынскай дапамогі» і большая, вялікая медыцынская энцыклапедія. І мы гэта ўзгадалі, калі мне ўжо там 30 было, і ісці, напрыклад, да медыцынскага універсітэту, гэта у маей сітуацыі там немагчыма, бо гэта толькі дзённае навучанне, гэта шмат грошай і гэтак далей. Але я клінічны псіхолог зараз, я атрымала тую адукацыю, якую зараз я адчуваю як найбліжэйшую да сваёй такой натуры. І так, прыглядвацца да таго, што там у дзіця ёсць у яго інтарэсах, гэта можа вельмі добра дапамагчы, як, напрыклад, у тваім выпадку. А можа і падлетак можа і памыляцца, як, напрыклад, той, хто пракаментаваў, як я і гэтак далей. Гэта нармальна, гэта проста эксперыменты. Так, а у меня была іншая сітуацыя. Пасля 9-го я ў тэатральны клас, у тэатральны ліцэй паступіла, і мяне у той момант мяне адгаварыла матуля, напрыклад, і пасля я ёй сказала дзякуй. Хаця тады марыла моцна. Так, ладно. Але ёсць сітуацыі, калі дарослыя ціснуць не толькі на сваіх дзяцей. Давайте пра гэта пагаворым. Літаральна нядаўна у Польшы адбылася такая гісторыя, калі дарослы мужчына некалькіх хвілін абражаў дзяўчат, падлеткаў, так, у грамадскім транспарце. Мы можам вам паказаць невялічкае відэа, каб вы зразумелі, пра што мы кажам. Niedługo. W miarę wyrosły na naszych pieniądzach? Proszę, to się wyrosły. Ja to swoją podeszkę ale wydaje mi Się skończy niedługo. Jak będzie wypierdalać tam na swoją Ukrainę. No, po co pan tak mówi na mnie? Ty, ja wiem gdzie ty mieszkasz. Gdzie? Znam cię, kurwa. I gdzie ja mieszkam? Gdzie mieszkasz? Na Ukrainie. Nie, no zacznę to Nie pyskuj. Nie pyskuj, bo nie jesteś kwatąt. Tak samo jak ty. A po co pan na mnie krzyczy? Zawołaj sobie mamusię. Następną. Co myślisz, że nie wiem? Co nie wiesz? Robicie co chcecie, to co robisz teraz? Co to dałeś? Co to dziełasz? Co to dziełasz? Co to dziełasz? Może Co pan mnie robisz? nie dotykać? Tak? Nie dotykać? A ty co, kurwa? A ty co? Tak samo jesteś kurwa ukraińską kurwą, kurwa. Кожны раз, калі я гляджу гэтае відэа, ці проста калі толькі прачытала гэту навіну, я не магу, мяне проста пачынае клаціць. У мяне настолькі моцныя эмоцыі. Я не разумею, як проста дарослы мужик можа падысці ў транспарце, да падлетку, так, і пачаць сябе так паводзіць, і з такой эмоцыяй, так эмацыйна на них ціснуць, так, што бы там, не ведаю, як бы яны яму не падабаліся, і ўвогуле, прычым тут падлеткі, так, і мне страшна ўявіць, што ў гэты момант у тых дзяўчат у галаве, калі як яны яшчэ добра, што тая дзяўчынка, яна яму адказвае: навошта пан на мяне крычыць, гэта класна, і не чапай мяне, так далей. Так, і карацей, пасля гэтага, калі гэтае відэо з'явілася ў інтэрнэце, частка людзей пачынае абмяркоўваць не яго паводзіны, а тое, ці не справакавалі яго дзяўчаты, чаму грамадству так цяжка, безумоўна, стаць на бок дзіцяці, на бок падлетка, так? Справакаваліся, не справакавалі. Можаш трошкі пракаментаваць? Victim blaming – гэта ўвогуле такая распаўсюджаная гісторыя не толькі ў дачыненні падлеткаў. Гэтаму можа быць некалькі аб'ясненняў. Па-першае, людзі могуць не верыць, што папросту
ёсць вось такія мужыкі, якія ўсё сваё незадавальненне сусветам вакол іх зрываюць на дзецях. І таму яны шукаюць лагічнае, як ім падаецца, аб'ясненне, падставу лагічную, што магло так паўплываць на чалавека, што ён сарваўся на падлетках, бо мы-то разумеем, што гэта ненармальна. І нам здаецца, што да ненармалёвай паводзінкі можа прывесці толькі ненармалёвая сітуацыя. Але не. У людзей ёсць унутраная напруга. Калі чалавек рэагуе агрэсіяй, гэта азначае пра яго ўнутраны стан. Штосьці яму некамфортна. І гэтыя дзяўчаты, гэта не прычына гэтага дыскамфорту. Яны каталізатар таго, што яго дыскамфорт, яго ўнутраная напруга выліваецца з яго, і ён не кантралюе сабе, не рэгулюе сабе, гэтак далей. Што яшчэ, гэта вось такая спроба знайсці адказнасць і дзяўчат таксама. І ёсць у гэтым і лагічная падстава, бо калі мы гаворым, напрыклад, пра дарослых людзей і гаворым пра канфлікт паміж двума дарослымі людзьмі, мы шукаем адказнасць кожнага і як кожны мог пазбегнуць гэтага канфлікту. Але мы забываемся, што падлеткі гэта не дарослыя. І менавіта ў дарослага ёсць больш навыкаў, больш інструментаў для рэгулявання сваіх эмоцый і абірання такога асертыўных паводзінаў. Што такое асертыўнае? Гэта дастатковы для рэгулявання, да адэкватнага рэгулявання сітуацыі без излишняй шкоды. І вось калі дарослы не абірае такія паводзіны, гэта яго адказнасць. Яго. Было б зразумела, напрыклад, калі б гэта была група агрэсіўных падлеткаў, якія спрабуюць прынесці шкоду яму, шкоду яго жыццю, яго здароўю, яго рэсурсам. Дарэчы, ён там у сваім спічы гаворыць пра рэсурсы, пра тое, што вы тут жывеце на нашыя грошы. І гэта ж таксама пра тунэльнае мысленне, пра якое гаворыла, калі гаворыла пра страх і трывогу, бо ён не ўлічвае кантэкст, ці яго адукацыя не дазваляе яму падумаць пра кантэкст, пра тое, што там бацькі гэтых дзяўчат таксама працуюць тут і укладаюцца ў эканоміку гэтай краіны. У яго ёсць яго сусвет, у якім усё павінна працаваць так, як яму камфортна і дзе ён не адчувае трывогі. І гэта яго пажаданне перакладаецца на дзяўчат, а мы, якія з'яўляюцца гледачамі, часам шукаем гэтаму аб'ясненне не пра яго, а пра сітуацыю, бо чакаем ад іншых адэкватных... Што ж магло такога здарыцца? Вось я чытала ў каментарах на польскіх пабліках, так, што чалавек вось так вось узбудзіўся. Сапраўды. Вось, а яшчэ мне спадабалася, што каментароў было шмат, і яны былі розныя, сапраўды, і вельмі шмат хто абараняў. І калі пісалі пра, напрыклад, што вось там дзяўчаты самі правакавалі, так, і недзе яшчэ нібыта ёсць некае відэа. Па-першае, у Польшчы напісалі, ёсць законы, якія гавораць пра тое, што у спрэчных там сітуацыях у любых кожны адказвае сам за сябе. Мужчына панясе сваю адказнасць, там падлеткі, калі гэтая адказнасць ёсць, яе прааналізуюць, яны панясуць сваю. То бок усё не лепіцца ў адну. Не гэта вырашаць, і не каментатарам гэта вырашаць. Гэта будуць вырашаць тыя, хто мае на гэта адукацыю, мае досвед рэлевантны да такой сітуацыі, каб ацаніць сапраўды, хто якую адказнасць павінен панесці. Але ў мяне ёсць яшчэ пытанне па гэтай сітуацыі. Вось што адбываецца з чалавекам, калі ён пачынае ўспрымаць падлетка не як слабейшага, так, якога трэба абараняць, а як роўнага суперніка, на якога можна крычаць, прыніжаць, палохаць. Не можна нават, тое, што дазваляе яму там ягонае выхаванне. У мяне тут ёсць две гіпотэзы. Адна з гіпотэз пра тое, што ён успрымае
успрымае не як роўнага, так, а менавіта як таго, на каго ён можа ціснуць без якісьці перашкод для сябе, бо гэтыя дзяўчаты не могуць яму адказаць тым жа, не могуць на яго абурыцца і фізічна, напрыклад, яго атакаваць і гэтак далей. Гэта убірае яго страх, і ён вельмі хоча змяніць гэты сусвет пад сябе, і вось якраз гэтыя дзяўчынкі падварочваюцца яму пад руку, як тыя, хто не дасць роўнага адказу. Але ёсць яшчэ адна гіпотэза пра тое, што калісьці гэтыя людзі таксама былі падлеткамі, і мы не ведаем, у якім асяроддзі яны раслі і як іх равеснікі ставіліся да іх, як дзяўчаты 12-гадовыя успрымалі яго як 12-гадовага хлопца. Мо там ёсць такая крыўда ўнутры, якая трыгерам спрацоўвае кожны раз, калі ён бачыць 12-гадовых дзяўчат. Такое таксама можа быць. Ці гэта папросту пра такую адсутнасць пачуцця, што калі ты быў падросткам, ты быў годным, ты быў прыняты ў сваім асяроддзі. І зараз, як дарослы, ты так гіперкампенсуеш гэта, пытаешся сабе гэта забраць, ты кампенсуючы гэты такі негатыўны досвед. А можа быць яшчэ, напэўна, такая сітуацыя, якая вяртае і неяк абагульняе нашы тэмы, пра які мы сёння размаўляем, так? Калі, напрыклад, чалавеку ў дзяцінстве ўвесь час казалі, выхоўваючы гэтага чалавека, казалі, ты павінен быць паслухмяным, ты павінен быць там, вось, не ведаю, сядзець там каля акенца і гучна не размаўляць, там не размаўляць па тэлефоне, не смяяцца ў аўтобусе, а тут ён бачыць дзяўчат маладых, якія там, магчыма, даволі так свабодна сябе паводзіць. Так, там сапраўды была ж сітуацыя, што яны там нібы ногі на сядзенне паставілі, але калі ён зрабіў заўвагу, яны адразу гэтыя ногі ўбралі. Адразу. Але яго панесла. Папросту панесла, і гэта мы не можам, я гавару пра гіпотэзы, бо мы не можам папросту вось па аднаму відэо сказаць, што там з ім адбываецца і якія псіхалагічныя складанасці ён перажывае. Але дакладна перажывае. Дакладна так рэагуе толькі той чалавек, у якога ёсць унутраны дыскамфорт. Дзякуй, мала часу, але складаецца ўражанне, што многія дарослыя сёння вось сталі лёгка зрывацца, завадзіцца. На сваіх дзецях яны зрываюцца, ці на чужых падлетках, на выпадковых людзях. Так? Мы сапраўды сталі больш агрэсіўнымі, ну, ці проста цяпер гэта ўсё больш бачна, таму што з'явіліся соцсеткі. Гэта цяпер больш бачна, і яшчэ больш бачна якраз такі тое, што мы аб гэтым шмат гаворым. Мы задаем пытанні, ці гэта нармальна, бо калісьці такіх пытанняў нават не задавалі, і, напрыклад, біццё розгамі па руках яшчэ у пачатку гэтага стагоддзя было абсалютна нармальным спосабам выхавання дзяцей у школе. Мы аб гэтым гаворам, і тое, колькі каментароў у абарону гэтых дзяўчат якраз такі накіроўвае мяне ў больш аптымістычны такі погляд, што мы вучымся жыць у міры з сабой, з нашымі дзецьмі, мы абіраем тыя ролі, у якіх мы будзем адчуваць сябе гарманічна, бо чалавек на тым відэо гэта антыгарманічна. І мне падаецца, што якраз такі распаўсюджваць свае меркаванні на гэты конт, меркаванні пра абарону дзяцей і умешвацца ў такія сітуацыі, не маўчаць, фіксаваць, вось як на відэо, напрыклад, было зафіксавана, ці звяртацца да кіроўцы гэтага аўтобуса, у якім гэта ўсё адбываецца. Займаць такую актыўную пазіцыю ў абароне, адэкватнай камунікацыі і супрацоўніцтва. Вось што мы можам рабіць і робім. Дзякуй. Калі б гэты эфір паслухалі адначасова бацькі і іх 17-гадовыя дзеці, што б ты хацела, каб кожны з іх пачуў сёння пра іншага? Такое цікавае пытанне. Падлетку мне хочацца сказаць, што твае бацькі хочуць поспехаў для цябе.
і іх і могуць папросту выкарыстоўваць не тыя інструменты, яны карыстаюцца тым, што яны ведаюць, што могуць, і можа папрасіць іх пашукаць штосьці іншае для дапамогі табе, але яны хочуць тваіх поспехаў. Канешне, ёсць бацькі, якія не хацелі дзяцей, якія не нясуць адказнасці як бацькі. Гэта такія ўжо сем'і, такі больш маргінальныя. Але я спадзяюся, што ты, мой дарагі слухач, не з такой сям'і, ты можаш усё ж такі пашукаць гэтага дыялогу са сваімі бацькамі. А бацькам мне хочацца сказаць, не бойцеся эксперыментаў, паспрабуйце аднесціся да рашэнняў вашага падлетка як да таго, што потым можна выправіць. А можа быць, вы памыляецеся. Не ён, а можа вы. Гэта таксама можа быць. Давайце праверым гэта. Дзякуй вялікі, дзякуй паважаныя слухачы і гледачы, што слухалі і глядзелі нас. Сёння мы гаварылі пра тое, чаму падлеткі так часта становяцца аб'ектам дарослага ціску. У нас у гасцях была псіхалагіня Лілія Хедзіна, а для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Дзякуй. Дзякуй.